Некалькі год таму я пачаў ездзіць у этнаграфічныя экскурсіі. Мы наведвалі вёскі, хадзілі па хатах, записывали на аўдыё і відэа бабуль і дзядуль, записывали іх спевы. Уже тады ў мяне ўзнікла такая думка, што мы шмат записываем, лік ішоў на тысячи песен, а яны ў асноўным застаюцца ляжаць у архівах. І ў мяне ўзнікла такая ідэя, каб гэтыя песні захаваліся таксама ў сэрцах нашых сучаснікаў, каб песні захаваліся ў сэрцах сучаснай моладзі, каб людзі 21 стагоддзя таксама ведалі пра іх, і не толькі ведалі, а і маглі калі-нікалі праспяваць. Я знайшоў партнёра, творчага чалавека, музыку, які таксама быў зацікаўлены, захоплены гэтай ідэяй, і мы распачалі. Знайшлі памяшканне, правялі рэкламную кампанію, і такім чынам пачаўся наш першы спеўны сход, на які прыйшло каля 60 чалавек. Мы праводзілі мерапрыемства за мерапрыемствам і правялі ўжо больш іх за 10, і кожны раз людзей прыходзіла ўсё больш і больш. За гэты час нам удалося сфармаваць добрую збітую каманду, якая складна працавала. Калі мы далучіліся да праекта Choice «Спадчына і сучаснасць», нашы магчымасці значна ўзраслі. Мы працягвалі рабіць буйныя мерапрыемствы, куды прыходзілі розныя людзі, але зрабілі і бясплатныя курсы для сталай групы. Такім чынам, на курсах мы адукавалі 80 чалавек, навучылі іх спяваць аўтэнтычныя песні. Усяго ў праекце «Спеўны сход» прыняло ўдзел 2000 чалавек. Что такое «Спеўны сход»? Это мерапрыемство, где мы не только слухаем, а в першую чаргу спеваем разом с носьбитами нашей спадщины. Зараз мы спеваем еще раз, и мы будем уже больше помолчать. Давайте себе разом просто палетка скончивается, набираем его на ног и спеваем. Зараз у нас ёсць вядучыя, якія працуюць самастойна. Мы ўжо па-за межамі Choice праводзім спеўныя вандроўкі, праводзім спеўныя курсы, і такім чынам, я думаю, мы выйшлі на ўстойлівае развіццё. Спеўны сход ужо існуе сам па сабе. І каб замацаваць, вы самі зараз заспяваеце без нас увогуле. Вы прыйдзеце дадому, і каб вас было ў памяці, вы самі прыйшлі дадому, і ўсёй сям'і заспявалі гэты прыгожы